Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебе, Сержук. Я вітаю, Іван. Пачаткам нового сезону. Ты яшчэ ў гэтым сезоне не вёў нават перадачки? Не, былі Агату, ты забыўся на Агату. Помню. Ну нічога, будзем лічыць, што гэта толькі пачатак. Таму нашы тэмы наконт звычайнай культуры, гісторыі Беларусі, яны, канешне ж, працягнуцца. Сёння таксама будзе прысвечана непасрэдна гісторыі Віцебска. Я думаю, мы пачнем з навінаў, які ты падрыхтаваў, а потым ужо будзем трымаць інтрыгу пакуль. Падабаецца мне, як ты ўсё гэта. Пачнем з навіну, потым інтрыга. У суботу наша вобласць праводзіла дажынкі, у Сяно прыехаў і спецыяльны госць Мікалай Валуеў. Усе, вядома, кінуліся частаваць спартсмена дранікамі і жытнім хлебам, і ўсе хацелі сфатаграфавацца з вядомым чалавекам. Можа, не ўсе адважыліся, але Мікалай нікому не адмаўляў. Аказалася, што яго асабіста запрасіў губернатар Мікалай Мікалаевич падчас паездкі ў Бранск. Ну, а, дарэчы, наш тэлеканал вёў прамую трансляцыю для тых, хто не паспеў паглядзець. Хутка яна з'явіцца на нашым канале ў YouTube. Цікава, колькі яму патрэбна было дранікаў? Ну, каб насыціцца. Гэта самы непопулярны папсовы вопрос апошніх дзён. Вясёлая і сумная навіна прыйшла з Оршы. Як паведамляе партал СБ Бай, у Оршы малады чалавек прыдумаў вельмі незвычайны спосаб для таго, каб прызнацца дзяўчыне ў каханні. А яго рамантычнасць апынулася ў прамым сэнсе слова выбухова небяспечнай. Каля дзвярэй кватэры сваёй каханай ён хацеў напісаць фарбай імя любімай, а порах, які ў яго быў, нават цэлы кілаграм пораха, рассыпаць у форме сэрца і падпаліць. Цяпер яму пагражае да 7 гадоў пазбаўлення волі. Вось такі гарачы хлопец. Будзем спадзявацца, што яна дачакаецца яго праз 7 год. І ён зробіць тое, што намераваўся. Градус напалу барацьбы зашкаліваў і пад Оршай. Там спаборнічалі лепшыя мотакросеры Беларусі, Расіі, Германіі, краін Балтыі ва ўзросце ад 5 да 80 гадоў. Як паведамляюць Вітвесці Бай, упартая барацьба на трэку разгарнулася паміж ветэранамі спорту, маладзечынскім гоншчыкам Віталём Каросцікам і госцем з Германіі Майкам Фогелем. З розніцай у 5 ачкоў беларускі спартсмен адваяваў у немца кубак. Так сказаць, адпомсціў за 45. Вось гэта папсова. Ну, вось нават такія навіны абсуждалі ў інтэрнэце. Добра. Як я ўжо казаў, у нас будзе прысвечана сёння наша сустрэча непасрэднай гісторыі Віцебска. І я думаю, шмат хто ведае, што ў нашым горадзе з'явіліся бясплатныя курсы для ўсіх жадаючых па гісторыі Віцебска. Зараз сюжэт пра гэта, а потым мы вернемся ў студыю. Выключна навуковы погляд на гісторыю роднага горада на аснове гістарычных крыніц, а смелыя гіпотэзы толькі ў якасці здагадак. Менавіта так пазіцыяніруюць гэтыя курсы віцебскія гісторыкі. Ініцыятыўная група прафесіяналаў вырашыла выкладаць прадмет па-за сценамі навучальных устаноў у папулярнай форме і для ўсіх жадаючых. У аўдыторыю ператварылася чытальная зала абласнай бібліятэкі. Першая лекцыя сабрала сапраўдны аншлаг. Мне интересна история города. Для себя лично. Просто интересно вот, поприсутствовать, послушать, посмотреть, приобщиться к истории Витебска. На данной лекции я смогу очень много определенных фактов о истории нашего города узнать и как-то пополнить свой кругозор, так как я считаю, что я лично о своем городе к своему стыду знаю достаточно мало. Менш тэорыі, больш цікавых фактаў і нагляднасці. Арганізатары пастараліся, каб курсы не былі сумнымі. Першую лекцыю прысвяцілі балцкаму перыяду і адразу ж пагрузілі слухачоў у віртуальную рэальнасць старажытнага гарадзішча. Віцебск догарадскі, 5-6 стагоддзя. 3D-рэканструкцыю пададзеных археалагічных раскопак зрабілі студэнты Дзяржуніверсітэта. Их проект – сапраўдны электронный гид по старожитным Витебску. Любой желающий может просмотреть в разных эпохах, то есть как выглядели люди, поселения, то есть непосредственно сама локация, то есть местоположение объектов и так далее. При этом для этого не надо никуда идти, по сути, можно просто скачать приложение, посмотреть все на компьютере и так далее. Сейчас мы дорабатываем его, то есть переносим на мобильные платформы, чтобы это можно было со смартфона посмотреть. Як выглядалі тагачасныя насельнікі гэтых мясцін, прадэманстраваў Народны клуб гістарычнай рэканструкцыі «Варгенторн». Удзел у лекцыях практыкаў, якія займаюцца аднаўленнем побыту і матэрыяльнай культуры, будзе абавязковым. Наступную сустрэчу ў рамках гістарычных курсаў прысвеціць княгіні Вользе, гіпатэтычнай заснавальніцы Віцебска. Надалей зацікаўленыя гісторыі гараджане будуць збірацца двойчы ў месяц. Графік лекцый распрацаваны да канца года.
Яшчэ раз добры вечар, шановныя тэлегледачы. І ў нашай студыі ўжо з'явіліся госці, якія ўжо, ну, не тое, што адзін раз у нас былі, а, ну, не ведаю, ўжо, я так думаю, дзве рукі не хопіць, да, можна ўжо прапіску даваць. Дзяніс Юрчак, галоўны спецыяліст галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта. Вось гэта колькі разоў былі, а ўсё вось на памяць ніяк не магу вывучыць. І Анатоль Дулаў, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава, кандыдат гістарычных навук. Як і Денис Валерьевич, дарэчы. Так. Самае галоўнае, што вы стваральнікі бясплатных курсаў па гісторыі Віцебска. Наша сённяшняя нагода для сустрэчы. Як з'явіўся гэты праект? Хто яго натхняльнік, хто прыдумаў? Ну, праект з'явіўся, ў прынцыпе, дзесьці вясною гэтага года. З'явіўся дзякуючы таму, што ў горадзе праводзіліся мерапрыемствы, прысвечаныя святкаванню магдебургскага права, і нам проста прапанавалі прачытаць лекцыю якраз адносна гэтай падзеі. На вялікі жаль, адзін з галоўных спецыялістаў у рэспубліцы, які мог гэта прачытаць, тады не з'явіўся, і прыйшлося банальна яго замяняць. І вось тады, калі мы ўбачылі цікавасць да гісторыі, якая рэальна прысутнічае, у прынцыпе, можна казаць, і зарадзіўся гэты праект. Адначасова праекту многім паспрыялі шматлікія інтэрпрэтацыі, вольныя інтэрпрэтацыі гісторыі, якія часто прысутнічаюць, можна пачуць у інтэрнэце, у шматлікіх... У асноўным, я так І думаю, ў асноўным, ну не толькі ў інтэрнэце, зараз і літаратуры шматлікай хапае, прычым, калі зайсці ў кнігарню, можна ўбачыць шмат разнастайнай гістарычнай літаратуры, правда, пытанне толькі ў тым, што слова гістарычнае, яна падыходзіць далёка не для ўсіх выданняў, якія там прадстаўлены, калі не сказаць, для большасці выданняў. Калі людзі вызначаюць сваю працу як выключна правільную, адзінае, мы пішам толькі адзінае праўду, больш ніхто гэтага не ведае. Вось гэта абсалютызацыя ісціны, яна ўжо гаворыць пра тое, што штосьці тут не тое, і трэба задумацца. А чаму астатнія дурні, а менавіта тут праўда? Мы на курсах, дарэчы, ніколі не кажам, хаця тут ужо і казалі, што я і агітаваў, чаго толькі не рабіў. Ва ўсіх грахах ужо нас абвінаваць. Але пры гэтым... Гэта нармалёва. Значыцца, ўсё робіце слушна і добра, таму што калі няма ніякай крытыкі, гэта значыць, ну, няма ніякага рэзанансу. Але пры гэтым, калі ідзе гіпотэза, ўсё ж такі мы звяртаем увагу на тое, што гэта гіпотэза. Больш, скажем так, пацверджаная дакументальна, яе можна абгрунтоўваць неяк, але адназначна даказаць мы не можам. Мы не можам матэрыялізавацца ў той час і паглядзець, ці было так на самой справе. На жаль. У нас ёсць пэўныя крыніцы, якімі мы карыстаемся. На вялікі жаль, не ўсім крыніцам можна давяраць. Дарэчы, якімі крыніцамі? Ну, пытанне, якімі крыніцамі, такое вельмі абстрактнае, таму што да кожнай лекцыі крыніцы розныя, улічваючы тое, што калі гаворка вядзецца пра старажытны перыяд, збольшага гэта будуць археалагічныя крыніцы. Гэта калі мы ўжо пачалі казаць пра факты з'яўлення Віцебска, у нас ёсць летапісныя дакументы, правда, і зноў ж такі яны вельмі спрэчныя, але тым не менш ёсць ад чаго адштурхоўвацца. Тут плюс яшчэ дабаўляюцца археалагічныя крыніцы, таму што мы можам аспрэчваць легенду пра княгіню Вольгу, казаць, што гэта неправда, можам пагаджацца з ёю, але археолагі адназначна даказваюць, якраз дзесьці ў сярэдзіне 10 стагоддзя Віцебск з былога гарадзішча і селішча, якое ўзнікла потым вакол гэтага гарадзішча, некалькі нават пасяленняў, фарміруецца як горад, як пасяленне гарадскога тыпу. А гэта ўжо сведчанне таго, што, у прынцыпе, гіпотэза пра княгіню Вольгу можа заслугоўваць увагу. Ну, яна мае права на існаванне. Яна мае права на існаванне. Ну, да княгіні Вольгі мы больш падрабязна, потым вернемся да такое вострае пытанне. Зараз, можа, банальна, але ўсё ж такі, калі ўзнікла гэтая задума стварыць курсы, якая была галоўная ваша мэта, да чаго імкнуліся? Ну, галоўная мэта ўсё ж такі была выказаць пазіцыю гістарычную адносна тых падзей гісторыі роднага горада, якія мелі месца быць у гісторыі. Таму што не толькі мы чытаем гэтыя курсы, мы заклікаем і запрашаем выкладчыкаў і нашага універсітэта, і іншых універсітэтаў. Ужо ў планах ёсць госць з Мінску. Калі гэта атрымаецца, прыйдзецца нават тэматыку крыху змяняецца, храналагічна скакаць, але такіх людзей проста прапускаць нельга, таму што гэта спецыяліст па сваім перыядзе. Мы спадзяемся, што падключацца нашы віцебскія краязнаўцы. І наша задача папулярызацыя, да?
Мы сумяшаем навуковы падыход з папулярным. Імкнемся выкласці навукова абгрунтаваную інфармацыю, але на ўзроўні даступным для шырокага кола слухачоў. Дарэчы, хто да вас прыходзіць? Ну, вось які кантынгент, хто гэта? Кантынгент самы розны, калі паглядзець, можна ўбачыць нашых былых выпускнікоў, можна ўбачыць настаўнікаў. Мне так здаецца, што ёсць і экскурсаводы, якія таксама зацікаўлены паслухаць новыя факты, якія, можа, дзе-небудзь яны яшчэ не чыталі, каб іх проста выкарыстоўваць у сваёй працы. І гэта якраз самы асноўны кантынгент, на які скіравана, хаця... Ёсць і студэнцкая моладзь, і вучнёўская моладзь, я спадзяюся, нашы будучыя абітурыенты. Ёсць людзі сталага веку, якія зацікаўлены, які падыходзяць нават пасля заняткаў, задаюць дадатковыя пытанні. І гэта вельмі прыемна. А колькі цягнуцца курсы, ну, па часе адна лекцыя? Калі гэта можна назваць лекцыяй? Ну, гэта Ну, мы іх не вызначаем, да. Нашы лекцыі ёсць экспромт, насамрэч. Мы арыентаваліся 10 на гадзіну, але меней Але двух не атрымліваем, Я думаю, атрымалася. гадзіна малавата. Ну гэта ж не азначае, што людзі, нават якія пачалі курс, не так, нават людзі, якія жадаюць прыйсці на вашы курсы, яны не павінны чакаць нават новага года, нейкага вучэбнага года. Яны могуць прыйсці і пачаць гэта сярэдзіны курса, слухаць тое, Яны што могуць нават прапануеце. прапускаць заняткі. Таксама. Без адпрацовак. Не, я про тое, што ну, не будзе там, можа, неяк гэтыя курсы звязаны паміж сабой, можа, не будзе ім цікава, калі нешта прапусціў. Як часта адбываецца? Кожныя асобныя заняткі прысвечаны адной асобнай тэме. Таму казаць пра звязанасць, звязаныя яны тым, што яны прысвечаны гісторыі горада Віцебска. І гэта, напэўна, адзіны такі кантэкст. А ў цэлым можна прыходзіць на любыя заняткі, прысутнічаць там. Больш таго, можна нават не прыходзіць. З першай лекцыі не зусім атрымалася, але другая лекцыя ўжо даступна ў YouTube, можна паглядзець, як усё было. Ёсць некаторыя нюансы, там месцамі ўсё ж такі пры запісу частка, невялічкая частка згубілася, але пры гэтым абсалютную большасць гэтай лекцыі можна ўбачыць непасрэдна зараз у сусветным сеці. Таму і першую лекцыю, я спадзяюся, у бліжэйшы час мы проста перазапішам ужо у аўдыторыі універсітэта. Там будзе прасцей. Сучасны падыход. Малайцы. А ўсіх жадаючых мы запрашаем кожны другі і чацвёрты чацвер месяца. Вось. А куды вы запрашаеце? Віцебская обласная бібліятэка. імя Леніна. Это наш я так разумею, выдатны Ваня не партнёр. наведваў, можаце адразу пахваліцца, колькі чалавек. Таму што гэта аншлагавыя курсы. Я думаю, што гэта самыя аншлагавыя курсы не толькі ў Віцебску, але і ў Беларусі. Можна прыйсці ўжо ў гэты чацвер на трэцюю лекцыю, якая будзе прысвечана гораду Віцебску. Віцебск на старажытным шляху з варагу грэкі. Будзем якраз разглядаць, наколькі прысутнічалі тут скандынавы ў нашай старажытнай гісторыі. Пагаворым пра старажытныя гандлёвыя шляхі, увогуле пра шляхі зносін таго часу. Дык ці прысутнічалі? Ну так, прыадкрыйце крыху. Колькі людзей прысутнічалі? Не, скандынаваў. Ну, гэта інтрыга, няхай захаваецца інтрыга. Інтрыганы. А наконт колькі людзей? Ну, каля 200 чалавек на першых і на другіх занятках былі. Я чуў, што на другіх занятках ледзь не 250. Просто мы не пералічвалі, таму тут свае нюансы. Ну, і я так разумею, што самае галоўнае, чаму столькі людзей, яны бясплатныя. Чаму бясплатныя? У нас таксама людзей гэта часам насцярожвае, да, што бясплатна, значыцца, гэта нейкі неякасны, скажам так, прадукт. Больш таго, народ не толькі можа па-рознаму глядзець на гэтую праблему. Не ўсе вераць, што мы сапраўды працуем бясплатна. Ну, у нас шмат прыхільнікаў Атрымалі тэорыі змовы, што калі штосьці робіцца, значыцца, робіцца з нейкай мэтай. Мэта ёсць, мэта простая. Папулярызацыя гісторыі роднага Віцебска дзеля таго, каб не было вось такіх вольных інтэрпрэтацый, калі кожны выказвае сваю пазіцыю, прычым яго потым пераўпэўніць у гэтай пазіцыі немагчыма. Ну, на вялікі жаль, гісторыя сапраўды навука палітызавана. І чалавек проста не можа слухаць. Ён не гатовы слухаць, і ў выніку даказаць штосьці, абгрунтавана даказаць, прывесці факты, ну гэта вельмі праблематычна. Адкажыце, калі ласка, вось людзі, калі прыходзілі на вашы курсы, былі такія, якія нават пакідалі, казалі, не, мы нават не прымаем такую гісторыю. Гэта лухта. Гэта ўсё я не ведаю. Ну, як сказаць,
Мы не зауважили, принаймні. Па-першае, каб хтосьці так адкрыта выходзіў, такога не было бачна. Зразумела, што 2 гадзіны, зноў ж такі, не кожны можа адсядзець, на другой гадзіне ўжо самому сам неяк імкнуўся, Трэба як мага хутчэй адтуль выйсці, таму нават пэўныя пытанні, калі пытанні былі на пытанні, спрабавалі адказаць як мага карацей, ну, банальна час ужо выйшаў, і бібліятэку таксама зачыняць трэба. Бедныя бібліятэкары, якія сядзяць і чакаюць, покуль народ сыдзе, ім бо прыбрацца трэба ў гэтай чытальнай зале, вынесці ўсе крэслы, якія занесены. Усю мэблю, якую знеслі з усёй бібліятэкі тут. Ну, але можна сказаць, што вось кожныя заняткі суправаджаюцца нейкімі спрэчкамі з аўдыторыі, скандаламі, можа? Не, мы б так не сказали. Скандалы, інтрыгі, расследаванні, гэта крыху з іншай оперы. Ну, я хочу падкрэсліць, што нашы курсы не праходзяць в фармаце акадэмічных заняткаў, і сапраўды кожны ўдзельнік можа выказаць сваё меркаванне. Кожны можа выйсці да мікрафона. Калі ласка. Бок у вас ёсць свабодны мікрафон? Да. Ну, больш таго, ў прынцыпе, у нас і сцэнарыя няма. Адразу адкрыю сакрэт. Імправізатары. У нас у асноўным ёсць прыкладны кантэкст, па якім мы працуем, а потым ўжо з Анатоліем Мікалаевічем ці з тымі, хто прысутнічае на гэтых занятках, у якасці запрошаных экспертаў, мы ўжо непасрэдна, як даходзім да таго ці іншага пытання, мы пачынаем дыялог і дапаўняем адзін аднаго. Ну, гэта, дарэчы, ажыўляе крыху атмасферу. Давайте вернемся ўсё ж да княгіні Вольгі, таму што пытанне зараз гэта вельмі горача абмяркоўваецца зноў-такі на інтэрнэт-прасторы, таму што і зноў успомнілі, што будзе помнік, так, княгіні Вользе, і таксама, наколькі я ведаю, на курсах у вас былі некаторыя спрэчкі, якія людзі казалі, што і ці была яна, і ці зрабіла яна тут добрая, так, княгіні Вольга? Ну, нават самі мы задаваліся пытаннем, ці была яна там, то натуральна. Ну, ще падкрэсліваю, колькі я не казаў пра Вольгу, абсалютная большасць выказванняў было ў плане хутчэй за ўсё была, магчыма была, але пры гэтым адназначна адказаць немагчыма на гэтае пытанне. У нас ёсць позні летапіс, у нас ёсць іншыя крыніцы, у тым ліку, якія былі агучаны непасрэдна падчас гэтых заняткаў. Яны, па сутнасці, пра іх мы даведаліся за тыдзень да правядзення лекцыі. Чыста выпадкова, таму што намеснік дырэктара Віцебскага абласнога краязнаўчага музея Валерый Шишанов папрасіў другога вядомага гісторыка Максіма Макарова паглядзець у польскамоўных тэкстах як спецыяліст, таму што ён і дысертацыю сваю Польшы абараняў, паглядзець што-небудзь, дзе-небудзь можа сустракаецца вось гэтая легенда пра княгіню Вольгу. Таму што ёсць розныя падыходы. Але складваецца ўражанне, яно якраз было пацверджана, што у прынцыпе легенда бытавала. Яна была распаўсюджана, шырока распаўсюджана ў горадзе Віцебску. Чаму, гэта ўжо іншае пытанне. Як мінімум на пачатку 18 стагоддзя. Так, як мінімум на пачатку 18 стагоддзя. І тут якраз з'яўляецца дакумент, які пацвярджае, што гэта было. 1714 год, віцебскі ваявода, Пацей, каталік па веравызнанні, які, ў прынцыпе, не зацікаўлены папулярызацыі праваслаўнай княжны і праваслаўнай святой. Тым не менш, у дакуменце у прывілеі ён пацвярджае, што, па-першае, падкрэслівае, што былі і ранейшыя прывілеі Дабравешчанскай царквы горада Віцебска і гаворыць пра тое, што княгіня Вольга з'яўляецца легендарнай заснавальніцай гэтай царквы і так ускосна ўзгадвае, як і, ў прынцыпе, месца Віцебска. Адпаведна, гэта вось гаворка пра царкву, але я б звярнуў увагу на такі нюанс, што ў гэтым самым універсале, што ў тэксце віцебскага летапісу гаворка ідзе не пра княгіню Вольгу, як патрэбна было, а пра княжну. І тое, што гэтыя формы супадаюць, ну, можа, я не настолькі глыбока веду польскую мову, але ж, мне здаецца, гэта якраз падкрэслівае, што бытавала гэтае паданне і бытавала ў вуснай форме, пакуль оно не было записано. Калі оно было записано, да, таксама пытанне, магчыма, раней за 18 стагоддзя. Ну, я так думаю, з Вольгай все роўна звязана і тое ж пытанне спрэчнае, якое дагэтуль абмяркоўваюць дату заснавання Віцебска. Ці ўздымалі вы гэтае пытанне на курсе? Таму што і 947, і 974, і 914, і 1021, і кожны змагаецца за сваё і спрабуе запэўніць, што трэба гэтую дату, напрыклад, 914 браць за адлік існавання. Ну, вось, дарэчы, тут у нас ёсць
фотаздымак, давайте які предоставил Валерий Шишанов, наместник директора Витебского областного краезнавчего музея. Это аркуш списа Витебского летопису. Спіс крыху больш позні сам летапіс, датуецца 1775 годам, захоўваецца ў расійскай нацыянальнай бібліятэцы ў Санкт-Петербурзе. Тут вельмі добра чытаецца дата арабскімі літарамі 974. Але наконт датіроўкі, зноў ж такі, любая дата, якая называецца, любую крыніцу, якая называе гэтую дату, в прынцыпе, можна аспрэчыць, як і 1021 год, таму што таксама позні летапіс, 15 стагоддзе. Зразумела, што аўтар не прысутнічаў, ён проста ўносіць дапаўненне ў папярэднія летапісы. І больш за тое, любая дата заснавання горада гэта вельмі умоўная дата. Ну, конечно. Ну, просто что, як кропка адліку. Да, прынята лічыць даты заснавання гораду першую згадку ў пісьмовых крыніцах. Таму цалкам магчыма лічыць даты заснавання Віцебска 974 год. Ну, але як кажу, да, калі заснавана княгіня Вольга, то княгіня Вольга памерла калі ў 969-м, калі я не памыляюся, так? Але тут таксама ёсць нюанс. Нестыковачка такая. Наконт гэтай нестыкоўкі, увогуле, датавання гэтага перыяду, яно, можна сказаць, умоўна і зробленае пасля. Таму вельмі спрэчныя ўсе даты папярэдняга перыяду, якія ёсць. І на гэта звяртаюць зараз увагу якраз расійскія гісторыкі-спецыялісты пра тое, што спачатку летапіс быў не датаваны, гэтая частка, а потым хтосьці дапісаў гэтыя даты. Пытанне, наколькі яны адпавядаюць рэальнасці, вельмі спрэчна. Таму і даціроўка аўтараў віцебскага летапісу, зразумела, што яна умоўная, мы дакладна ведаем, што калі браць, абапірацца на 969 княгіня ўжо не было ў жывых, як, дарэчы, яна і горад не магла заснаваць, таму што, у прынцыпе, пасяленне да яе было на гэтым месцы. І цэрквы яна не магла тут пабудаваць, таму што, калі гэта было так, адпаведна, ў віцебскую цэркву з'явіліся мураваныя раней, чым у Кіеве. Тут можна яшчэ на большае замахнуцца, але ўсё ж такі, і зноў ж такі, калі яна прыехала і загадала ператварыць гэтае пасяленне ў горад, што проста немагчыма. Тады б мы маглі казаць, што вось дата ёсць. Але, зразумела, яна магла стаць своеасаблівым імпульсам для далейшага развіцця гэтага горада. Надаць імпульс. Надаць імпульс, таму што горад, калі яна з'явілася тут, уключаецца ў сферу дзеяння кіеўскага княства. Тут за аснову можна ўзяць удакладненне, внесена афіцыйна Рыбаком Алексеевым, але відавочна пры ўдзеле Михайла Рыўкіна, дацэнта Віцебскага дзяржаўнага педінстытута тады. Так, пра 947 год. Справді, в аповесці мінулых гадоў ёсць запіс пра паход Вольгі на поўнач да Новгорада. Это было звязана з адміністрацыйнай рэформай пасля забойства Ігара драўлянамі, мужа Вольгі. Яна вырашыла упарадкаваць памеры даніны і вызначыць месцы збора даніны. І сапраўды яна магла адхіліцца ад дняпроўскага шляху, таму што Смаленск знаходзіўся ўжо ў падпарадкаванні кіеўскіх князёў, і сапраўды прайсці каля вусця Віцьбы. І больш таго, я і цікавіў увесь старажытны шлях з варягу грэкі, таму што гэта грошы на той момант. Хто кантраляваў гэтыя гандлёвыя шляхі, той, адпаведна, атрымоўваў вялікія грошы. Вольга скарысталася, а мы, як заўжды. Ну, а назва горада, ну, тут гэта ўжо не міф, не легенда, гэта сапраўды ад назвы ракі Віцьба? Ці таксама ёсць ад назвы ракі, калі паглядзець, амаль усе гарады ўсходняй Еўропы таго часу узнікалі ўздоўж рэк, і вельмі многія гарады якраз названы ад гэтых гідронімаў. Віцебск тут не выключэнне. Пытанне толькі па сённяшні дзень спецыялісты, гісторыкі і філолагі спрачаюцца, якая назва Віцьба, дакладней, з якой мовы паходзіць, з балцкіх моў, з фіна-угорскіх моў, ці ўсё ж такі гэта славянскае слова. Спрэчак шмат, гіпотэз шмат, вось толькі ў апошнім нумары часопіса «Учёныя запіскі» ВГУ выказана пазіцыя наўгародскага даследчыка пра тое, што ўсё ж такі хутчэй за ўсё славянскага паходжання слова Віцьба, і пры гэтым ён прыводзіць падобныя назвы ў ваколіцах Новгарада і іншых рэгіёнах старажытнай Русі. Ну, у прынцыпе, гэта слушная гіпотэза, на якую таксама трэба звярнуць увагу. Але адназначна разабрацца тут таксама праблематычна. На вялікі жаль, вось такі ён старажытны перыяд. Гэта гіпотэзы. Пра курсы мы ўжо крыху даведаліся, а зараз разам з намі прапануем з тэлегледачамі паглядзець, што яшчэ будзе адбывацца ў нашым горадзе, якія мерапрыемствы і культурніцкія імпрэзы. Афіша.
Витебский краеведческий музей приглашает на выставку ростовых фигур «Долина сказок». Зрители ждут мифологические символы разных народов мира. Сказочные антропоморфные существа 2- и 3-метровой высоты, среди которых антилопа лунная дева, тигр-воин, палач-акула, дракон с размахом крыльев более 4 метров и многие другие впечатляющие легендарные существа. Начало выставки в 10:00. Центр современного искусства представляет арт-инсталляцию Людмилы Христеевой «Sustain Identity». Используя туали, прототипы готовых изделий одежды как своеобразные холсты, художница исследует понятие женственности и факторов, которые влияют на восприятие женского тела и образа в разных культурах. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет этюды памяти в спектакле «Шагал, шагал». Честь мирового искусства. Сын Витебской земли. Мастер с душой ребенка. Так о Шагале говорят сегодня. А о том, какой была юность художника, его первая любовь, трагедия еврейской семьи, расскажут колосовцы в этюдах памяти. Начало спектакля в 19:00. Пакуль вы глядзелі афішу, у нашай студыі з'явіўся яшчэ адзін госць, які мае непасрэднае дачыненне да гісторыі Віцебска. Гэта Владзімір Каханка, загадчык аддзела выкарыстання і публікацыі дакументаў Дзяржаўнага архіва Віцебскай вобласці. Добрый вечар, Владзімір. Добрый. Не бачна. Владзімір, вось такое пытанне. Архіў усе ведаюць, дзе ён знаходзіцца, так, што там Можа, працуюць... не ўсе, дарэчы. Не ўсе? Можа, і не ўсе. Ну, я думаю, што ўсе. Ну, будзем спадзявацца на гэтае. І ўсе ведаюць, што там працуюць сур'ёзныя людзі і захоўваюць вельмі важныя дакументы розных часоў. Вось Дзяніс сказаў, што вы таксама будзеце далучацца да правядзення курсаў па гісторыі Віцебска, так? Мне цікавіць такое пытанне, як можна да вас трапіць? Ну, вось, напрыклад, узнікла ў чалавека нейкае пытанне. Ён хоча даведацца, напрыклад, нейкі факт па гісторыі горада. Ці можа ён звярнуцца ў архіў па вашу дапамогу? Ці гэта патрэбна нейкая папера яго накіраваць туды? Ну, так адкажу на ваше пытанне, але пачну спачатку. Папярэдняе пытанне. Сапраўды, прапанова далучыцца да курсаў ад Анатолія Мікалаевіча да нас ужо паступала. Мы будзем яе разглядаць, і ўвогуле мы адкрытыя для супрацоўніцтва з усімі, хто да нас звяртаецца ўвогуле. Ну, а калі казаць непасрэдна да тых, хто да нас можа звярнуцца, то сёння архівы, у адрозненне ад мінулых часоў, гэта адкрытая установа, дэмакратычная установа, і звярнуцца па сутнасці да нас можа любы жадаючы. Дастаткова прыйсці, пры сабе мець пашпарт, прайсці працэдуру рэгістрацыі, яна такая не вельмі складаная. Ну, напісаць заяву або звярнуцца. Можна таксама звярнуцца і ад арганізацыі. Калі гэта прадстаўнік арганізацыі, то звычайна да нас прыносяць адносіны. Ну, спецыяльная папера, якой сфармулявана тое, што чалавек хоча даследаваць. Ну, а можна і прыватным чынам. Ну, калі, допустим, цікавяць чалавека звесткі пра мінулае яго сям'і, то можна прыйсці, напісаць заяву, і нашы супрацоўнікі, якія працуюць у чытальнай зале, яны заўсёды дапамогуць адшукаць пэўную... Гэта платная паслуга? Не, гэта бясплатная. У чытальнай зале, дарэчы, як у любой іншай краіне, можна працаваць бясплатна як нашым грамадзянам, так і грамадзянам замежных краін. Ну, вось вы прынеслі таксама кніжку і сказалі ўжо ў нашай размове, што усе думаюць, што вы там толькі сядзіце, да, і дакументы захоўваеце, але вы яшчэ займаецеся і выдавецкай дзейнасцю таксама. Вось распавядзіце, калі ласка, пра гэту кніжку «Витебская губерния. Политические портреты в документах и материалах 1917-1924». Нават крыху больш, не толькі пра кніжку магу расказаць у тым плане, што сапраўды памылкова лічыць, што архіў гэта нейкая такая закрытая установа, якая толькі захоўвае дакументы. Там, дзе захоўваюць дакументы, гэта сховішча альбо склад, да? Ну, калі так банальна разглядаць гэтае пытанне. А ўвогуле на сённяшні дзень
архіў гэта установа, ну, скажем так, шматфункцыянальная. То есть мы не толькі захоўваем дакументы, зберагаем нашу спадчыну, да, але і папулярызуем нашу гісторыю, нашы гістарычныя крыніцы. Дарэчы, у нашым архіве захоўваюцца дакументы савецкага і постсавецкага перыядаў, то есть з 1917 года. Ну, умоўна кажучы, па наш час. Таму Гэта 20-е стагоддзе і 20-е стагоддзе, па сутнасці, захоўваецца ў нашым архіве. Ну, і калі мы кажам пра розныя цікавыя моманты, якія ў нашай гісторыі былі і ў 20-м стагоддзі таксама, то мы не можам проста так іх, ну, пакідаць па-за ўвагай, да? То есть мы папулярызуем і, вось, ну, умоўна кажучы, перыяд сучаснасці. Ну, а што датычыцца вось гэтага выдання, то гэта выданне прысвечана асобам, якія працавалі ў адзін з самых складаных часоў у нашай гісторыі, якія працавалі менавіта, ну, рабілі тую самую рэвалюцыю 1917 года і працавалі у нашай губерні, у губернскіх установах. Ну, сярод іх такія імёны, як, напрыклад, Сямён Крылоў, імем якога названа вуліца у нас. Каб ведалі, не баснапісца Крылова. Да, такая традыцыйная памылка часам, да. Таксама імем Міхаіла Еўсцігнеева, гэта былы калісьці першы кіраўнік Віцебскага губернскага саўнаргаса. Зноў-такі, не Еўген Еўсцігнеев, так? Да, а Міхаіл Еўсцігнеев, вось яго імем калісьці, ва ўсякім разе, вось футровы камбінат быў названы, да? І такія імёны, ну, скажем так, яны, тут можа і паразважаць крыху ад тэмы, вось так крыху ў бок адыдзем. Сёння ж існуюць розныя падыходы да рэвалюцыйных падзей. Нехта прымае, нехта не прымае тыя пераўтварэнні, якія тады рабіліся. Але ж мы, калі задумвалі дадзенае выданне, мы імкнуліся паказаць аб'ектыўна гэтых людзей, рознабакова. То есть там ёсць звесткі і асабістага характара, і дакументы, якія ілюструюць іх дзейнасць гэтых асоб. І трэба тут адзначыць тое, што людзі шчыра верылі ва ўсякім разе ў тое, што яны рабілі, у тое, што яны неслі светлую будучыню свайму народу. А ўжо як кола гісторыі павярнулася, то гэта ўжо іншая справа. І нам, безумоўна, трэба сёння рабіць высновы і браць прыклад з тых часоў, каб у тым ліку і каб не паўтараць памылак нашых папярэднікаў. Ну, нездарма ж існуе такае выказванне, што не ведаючы мінулага не пабудуеш будучыню. Ну, я вось пагаджуся цалкам з Дзянісам, таму што перад нашым эфірам мы размаўлялі, што трэба звяртацца часцей у архіў, каб не было вось гэтых спрэчных момантаў, так, якія зноў-такі на інтэрнэт-прасторы. А калі вось ёсць факты, супраць якіх ужо не пойдзеш. А дазвольце я Владзіміру задам пытанне. Калі ласка. Вось ці былі ў вас выпадкі ў жыцці, калі нават для нейкай спрэчкі вам патрэбна было знайсці нешта ў архіве, ну, напрыклад, з вашымі сябрамі, нават калегамі, і вы прыходзілі, а вось, глядзі, і такім чынам даказвалі сваю правату? Ну, што датычыцца спрэчак з сябрамі, то, можа, тут ужо крыху і занадта. Але ж, ну, ёсць ва ўсякім разе шэраг такіх, не сказаў бы белых плямаў, але белых плямачак альбо нейкай недасведчанасці, якую можна і трэба выпраўляць. І менавіта архіўныя дакументы гэта выпраўляюць. Ну, вось, каб прывесці прыклад, не быць галаслоўным, то можна ўзгадаць тыповую памылку, якая
Ну, про Крылова вы уже нам казали. про Крылова, яшчэ да. ёсць. Яны такія, скажем так, на слуху, і людзі дасведчаныя ўжо аб гэтым ведаюць. Але ж нават у некаторых навуковых даведніках ёсць інфармацыя аб тым, што, напрыклад, Дабравешчынскую царкву ў 1961 годзе ўзарвалі. Але на самой справе яе не ўзрывалі. Яе разбівалі вось той самай шаравай бабай. Ну, усе памятаюць мультфільм пра «Ну, пагадзі», да? Знакаміты. Вось такім чынам яе менавіта напрыканцы 1961 года разбіралі. Ніякага выбуха, карацей, не было. Да, выбух, гэта што датычыцца Вось так Успенскі развенчалі сабор, яшчэ адзін міф. Мікалаеўскі сабор, там выбухі былі. А што датычыцца Дабравешчынскай царквы, то выбуху не было. Тое ж самае і з знакамітай Магілёўскай плошчы. У шматлікіх даведніках просто... Нагадайце, калі ласка, дзе яна знаходзілася. Вось я ж об этом вам хочу нагадаць. Я ж забыў, што размаўляю з чалавекам, які ведае, як трэба расказваць інфармацыю. Дык вось, звычайна указваецца аб тым, што Магілёўская плошча знаходзілася на месцы сучаснай плошчы Пабеды. Ну, у прынцыпе, рэгіён, ну, скажем так, раён такі, ён абазначаны верна, але ж трэба разумець, што ранейшая плошча, яна ж не была такая, як сёння плошча Пабеды, плошча Перамогі, да, наша, то яна ж велізарная. Гэта буйнейшая плошча у нашай краіне. А Магілёўская плошча, яна была якраз-то, калі сёння, вось хто ведае, а вы ж казалі, што ў нас шмат хто ведае, дзе знаходзіцца архіў наш сучасны на вуліцы Каль, то менавіта ён, месца яго і знаходзіцца на былой Магілёўскай плошчы. То бишь крыху на поўнач ад межаў сучаснай плошчы Перамогі. Вось. Людзі сталага ўзросту могуць са мной паспрачацца і скажуць: не, дык мы ж ведаем добра, што яна была гэта плошча, вось дзе Журавінка сённяшняя. Так, некаторы час гэта плошча была перанесена ўжо ў пасляваенны час, нават не плошча, а рынак Магілёўскі там існаваў, дзе сёння вось гэта кафэ Журавінка, да? А першапачаткова, да, узнікла гэта плошча менавіта на месцы, дзе сёння стаіць архіў. То есть, дзе... Вось адкажыце, як вы жывёце ў горадзе, у якім вы ведаеце нават усё? Усё немагчыма ведаць. Не ўсё. Далёка не ўсё. Вось такое пытанне, можа, хутчэй да Анатолія. Наколькі ацэньваеце гістарычную адукацыю нашых жыхароў? І, можа, тады ўвогуле валодаеце такім пытаннем пра традыцыі гістарычнай адукацыі ў Віцебску? Зараз што можна сказаць? Узроўню гістарычнай адукаванасці цяжка меркаваць. Мы ж залікаў пакуль не прымалі. Ну, хаця б па тых людзях, якія да вас прыходзяць, і некаторыя, ну, там, рэплікі ўсё роўна ёсць, так, з іх боку. І калі выключыць вашых студэнтаў з гэтых выпускнікоў і тых, хто зараз навучаецца, наколькі можна сказаць, што нашы жыхары ведаюць гісторыю свайго горада? Ну, як звычайна. Ёсць людзі, якія вельмі добра ведаюць, які нават па сваёй асноўнай працы, яны далёкія ад адукацыі, ад гістарычнай адукацыі тым больш. Але якія цікавяцца, для якіх гэта становіцца хобі, якія шмат самі чытаюць, вывучаюць, спрабуюць пісаць. Ёсць цудоўная суполка ў кантакце, таямніцы Віцебска. Так, там шмат фотаздымкаў цікавых. Да. Сярод удзельнікаў гэтай суполкі ёсць вельмі добрыя знаўцы горада, яго гісторыі. Ёсць, канешне, людзі, якія недастаткова ведаюць, да? Ці веды якіх яны адпавядаюць часу, калі гэтыя веды атрыманы. Гістарычная навука наш не стаіць на месцы, краязнаўчыя даследаванні таксама не стаяць на месцы. Выдатная рэч, канешне, даведнік Віцебск, да? Віцебск энцыклапедычны справачнік. Але это канец 80-х гадоў. Ось то яшчэ 86-го года, здаецца. Ці 88-го. Інфармацыя ў значнай ступені састарэла, па некаторых аспектах на сёння вядома значна болей. Тым ліку, дзякуючы працы архівістаў, апублікаваны многія дакументы. Ну, тым ліку і нашы курсы, якіх, дарэчы, удзельнічае клуб гістарычнай рэканструкцыі «Ургенторн».
што вельмі Макар прыемна. Макар Бабенко, который сёння не атрымалася ў яго до нас прыйсці. На жаль. Пакінуў тэрыторыю на час. Да. Гэта ўсё спрыяе. А наконт ведаў просто і не толькі жыхароў горада, але ў тым ліку студэнтаў просто два каларытных факты. Я неаднойчы ўжо чуў, што ў нас зараз стаіць помнік Александру Неўскаму з княгіні Вольгай. Усё змяшалася. Тое ж самае прымаў, калі залікі... А побач з імі маленькі Альгерт. Калі прымаў залікі ў студэнтаў, даводзілася і экзамены, даводзілася чуць пра тое, што партызаны партызаны праводзілі аперацыю «Бутэлькавая вайна». Вось бутэлькі з запальваючай сумесю змяшаліся ў свядомасці з рэйкавай вайной, і на экзамене атрымалася «Бутэлькавая вайна». Што ёсць, то ёсць. Хто вінаваты ў гэтай, Анатолій? Чаму так студэнты адказваюцца? Ну, гэта можа натуральна, калі не казаць пра студэнтаў гістфаку. З аднаго боку, не кожны чалавек цікавіцца гісторыяй. Зацікаўленасць наша дзесь дзяцінства. Калі бацькі змаглі зацікавіць, калі добры настаўнік быў у школе, чалавек будзе цікавіцца, няхай сабе ён будзе развівацца ў іншым кірунку і пойдзе іншым шляхам жыцці. Зараз да гістфаку ёсць цікавасць, ну, калі я яшчэ вучыўся... Дарэчы, гэта прыклад быў не з гістарычнага факультэта. Я зразумеў. Я думаю, што гэты чалавек быў уже адлічаны ў першую сесію. Зараз ёсць цікавасць у моладзі да гістарычнага факультэта? Ну, як бы то не было, зацікаўленасць ёсць. Раней просто быў шалёны конкурс на гэты факультэт. Конкурс у нас прысутнічае. Ну, вы павінны разумець, што конкурс многім залежыць ад колькасці бюджэтных месцаў. Вось у нас было 40 бюджэтных месцаў. Правда, зусім не было платных. Мы гэты недахоп паспрабуем выправіць на будучы год. І мы не змаглі прыняць усіх жадаючых. Мы змаглі адабраць лепшых, скажем так, нават пры такой велізарнай колькасці бюджэтных месцаў. Я яшчэ раз падкрэслю, мала на якіх спецыяльнасці ў розных ВНУ ў Беларусі на сённяшні дзень робіцца такі вялікі бюджэтны набор. Чаму гістфак карыстаецца папулярнасцю? Я думаю, таму што адукацыя гісторыка гэта універсальная адукацыя. Наша галоўная задача, якую мы перад сабой бачым у навучальным працэсе, гэта навучыць людзей думаць. Працаваць з інфармацыяй, знаходзіць гэтую інфармацыю, аналізаваць гэтую інфармацыю, рабіць уласныя высновы. А вось гэтае ўменне думаць уласнай галавою, прымаць рашэнне, яно важна ў любой сферы, яно важна і ў асабістым жыцці. Ну, калі мы кажам пра ўзровень адукацыі, так, жыхароў нашай гістарычнай, можа, слушна было б зрабіць такія шыльды, як, напрыклад, у Пецярбурзе яны ёсць, і, здаецца, у Менску пачалі з'яўляцца, калі на будынках у гістарычнай частцы горада, так, з'яўляюцца шыльды з некаторымі гістарычнымі фактамі, которые, маглі б хоць штосьці прасвятліць, даць нейкае святло, каб людзі не думалі, што побач з Неўскім стаіць княгіня Вольга. Праблема ў тым, што, ў прынцыпе, падобных праектаў вельмі шмат і цікавых праектаў, якія можна рэалізоўваць, але на ўсе праекты, якія існуюць, бюджэту не хопіць. У гэтым і ёсць праблема. Вось тут адразу хочацца ўзгадаць Мікалая Півавара, які сёння, на жаль, таксама да нас не прыйшоў, але у яго вельмі такая прычына, ён захварэў, таму мы вас вельмі просім, хутчэй ачуняйце ўжо і прыходзьце да нас на праграму. Дык вось, Мікалай, ён выдае кніжку «50 музеяў Віцебска». І ён звяртаецца да такога моднага зараз сродку, як краудфаундингавая кампанія, так? Ваня, скажи ты. Ты добра сказал. Яшчэ на беларускай мове, цудоўна. Ангельскі тэрмін, так. Вось гэтай краудфаундингавай кампаніі, можа, гэта зараз ёсць нумар 1 сродак, які дапаможа збіраць грошы, як збіраюць грошы на ўсталяванне шыльду Барадуліна ў Менску, так, і гэта, як збіраюць музыкі на выданне новых альбомаў і кліпаў. Можа, таксама гараджане зацікавіліся, калі гэта выставіць і збіралі па ўсім гораду. Ну, калі будзе такая ініцыятыва, у прынцыпе, гарадскія ўлады падтрымаюць, я думаю, пытанне толькі як рэалізоўваць, і зноў ж такі, ці хопіць у гараджан грошай на ўсе праекты, якія прапануюць. А наконт Міколы Васильевича хацелася б сказаць усё ж
таки тым, што спачатку ён выдаў ужо навуковае выданне, якое называлася «100 музеяў Віцебска», прычым іх насамрэч каля 120 ён налічыў, наколькі зараз памятаю. Ну, з улікам музеяў ведамасных, музеяў навучальных устаноў. Вогуле Мікалай Васильевич унікальны чалавек. Ён некалькі сваіх кніжак за ўласны кошт выдаў, як некалі Алексей Парфёнович Сапунов. Ну, у нас таких шмат і пісьменнікаў, які за ўласны кошт І выдаюць. зараз ён сабраў самыя каларытныя, найбольш такія цікавыя музеі, якія сапраўды зацікавяць як жыхароў горада, так і турыстаў. Прадставіў гэту інфармацыю ў папулярнай форме. На расійскай мове, ну, з улікам таго, што арыентавана на турыстаў. І ў выніку зараз сапраўды можа з'явіцца цікавы выдавецкі праект. Гэта зноў-такі краундфаундынгавая кампанія. Так? Грошы збіраюцца непасрэдна такім чынам. Таму заклікаем, калі ласка, жыхары нашага горада і госці таксама паўдзельнічаць і падтрымаць вельмі цікавы праект. Я думаю, што гэта ў інтэрнэт-прасторы таксама можна знайсці. Мікалай Півавар у кантакце. Вось я думаю, І там спасылкі ёсць. Калі людзі не ведаюць, дзе знаходзіцца архіў, то я думаю, што Мікалая Півавара ведаюць амаль усе. Наконт архіваў. Вось такое пытанне у мне да вас. Ці прыходзяць да вас людзі не толькі, каб даведацца, хто іх продкі былі, а проста жыхары, якім цікава гісторыя горада. Не ад нейкай арганізацыі, як мы казалі, да, што там накіравалі, а проста чалавек прыйшоў зацікаўлены. Даведацца, чаму ён нават жыве на вуліцы Леніна. І з якімі пытаннямі, калі яны прыходзяць, якія пытанні больш такія хвалююць іх? Звяртаюцца, ну, па-першае, зацікаўленых асобаў у іх сапраўды шмат, і мы іх завём краязнаўцамі. Гэта тыя, хто... Сапраўды краязнаўцы, прабачце, ці гэта ваша нейкая нават назва для гэтых людзей? Баню ўжо зрабіў. Так. Пра тых, пра каго я кажу ў дадзеным кантэксце, то яны сапраўды краязнаўцы, і яны сябе ведаюць, што яны краязнаўцы. Як бы мы іх не называлі, увогуле гэта зацікаўленыя асобы, яны сапраўды даследуюць гісторыю па дакументах, і выдаюць нейкія выданні свае. Ну, гэта, скажем так, прафесіяналы. Можна іх краязнаўцы прафесіянала. Такога тэрміна не існуе, але тым не менш у дадзеным кантэксце можна іх назваць такімі. Але ж ёсць і тыя, хто па нейкай нагодзе прыходзяць і цікавяцца. Ну, больш, канешне, цікавяцца мінулым сваёй сям'і. Гэта сапраўды так. Часам, калі такі нейкі прыватны інтарэс, то гэта самая складаная катэгорыя даследчыкаў, бо часам яны самі не ведаюць, што яны ўрэшце рэшт хочуць знайсці. І тут трэба аб'ясняць людзям тое, што архіў гэта не зусім такая установа, як, скажам, бібліятэка. То есть не прыйдзеш у архіў, дайце мне інфармацыю вось такога кшталта, і мы адразу выдалі. Гэтую інфармацыю, якую прыходзіць у чытальную залу людзі, яе трэба вынайсці. То есть прапрацаваць нейкі навукова-даведачны апарат, як мы гэта называем. То есть вопісы, каталогі, картатэкі, з даведнікам папрацаваць. Працэс не вельмі такі просты. Гэта не вельмі просты, не вельмі хуткі ў часе. Можна хадзіць, і ўвогуле нельга быць упэўненым у тым, што ты абавязкова знойдзеш тую ці іншую інфармацыю. Я проста з уласнага досведу магу сказаць, што калі я звяртаўся ў архіў да вас, каб адшукаць, калі ўзнік гарадскі цэнтр творчасці, я адпрацаваў там амаль што кожны дзень месяц, пакуль пералапаціў вось гэтыя кіпы паперу, каб знайсці які дакумент, за што можна было зачапіцца. Сапраўды. Адзіную дату мне патрэбна было знайсці месяц шукаў. Так вось у тым і справа, што трэба было мець нейкую зачэпку. І я адразу хочу сказаць, што перш чым звярнуцца ў архіў, ну трэба нейкую папярэднюю падрыхтавацца да гэтага. Бо каб знайсці нейкую звестку, хаця б прыблізна трэба ведаць, калі ж гэта адбылося, каб не шукаць дзесяцігоддзі, вялікую колькасць дакументаў, каб не гартаць, а каб больш такі мэтанакіраваны пошук. Я ведаю, што гэта было прыблізна тады і тады, бо яшчэ адна акалічнасць, якую трэба ўлічваць пры архіўным пошуку, што
мы захоўваем дакументы арганізацый, установаў арганізацый, то есть адзінка камплектавання — гэта архіўны фонд, то есть гэта дакументы той ці іншай арганізацыі, да? Ну так вось у такім плане агульным. Все складана, все цікава, але у нас уже нема амаль што часу, на жаль. Не, про Витебский архив вот мы поговорим. Будзе асобная програма, так. Дзякуй, што прыйшлі, Владимир, Анатоль, Дзяніс. Я думаю, што зноў-такі не апошні раз. Поспехаў вам на курсах, новых наведнікаў, цікавых фактаў. Я думаю, што вы будзеце працаваць, і слухачы будуць натхняць вас і далей. І здароўя, конечно ж, самае галоўнае. Але нікуды не сыходзьце, давайте разам паглядзім зараз, хто ж трапіў у тэлек да нашага самага галоўнага весельчака Сашы Кранмана. Всем привет, это «Попади в телек», и в новом сезоне мы можем появиться где угодно. Раньше мы стояли на месте, меня приковали, помню, к батарее, я там вел передачи целый год, а сейчас меня отпустили, нашлись ключики, ура, ура, ура. И в этот раз мы заглянули на фестиваль короткометражного кино. Понятия не имею, как он называется, но здесь очень много интересных людей, с которыми очень хочется пообщаться. Пойдемте. Как вас зовут? Лена. Елена, скажите, пожалуйста, что сегодня здесь будет происходить? Тут что-то, очевидно, очень чудное будет происходить. Фестиваль короткометражек, судя по всему. Вы любите короткометражки? Да. А что вам больше, вот все-таки, вот, если быть откровенным, полный метр или вот короткое кино? Обычно у меня на полнометражные фильмы не хватает времени. Вы засыпаете? Ну, вы храпите во время просмотра фильма? Как храпят Елены? Со стороны виднее, все-таки Елена не знает. Это ваша подруга? Да. Как вас зовут? Оля. Елены не храпят, я открою вам секрет. Елены не храпят, потому что они, как в сказках, да, прекрасные, премудрые, но вы храпите? Кто ж вам скажет, нет? Нет? Нет, Ольга. Мне кажется, девчонки, вы просто друг друга не выдаете. Мы сегодня проведем небольшой эксперимент. Возможно ли уснуть во время просмотра короткометражки? Вот, и будем слушать ваш храп, если что. Вы любите короткометражки или больше полный метр? Ну, я думаю, и тот жанр, и тот одинаково. Не засыпаете во время полного метра? Мы тут обсуждаем, что фильмы тяжело смотреть, потому что очень сложно просидеть час, вот просто и не уснув. Ну, смотря какой интересности фильм есть. Ну, какой ваш любимый фильм? Очень сложно ответить, на самом деле. Я очень люблю триллеры, поэтому, наверное, все... Все триллеры, да? Ну, не сказать, что... «Белый бим, черное ухо». Вам нравится? Очень хороший триллер был раньше. Как вас зовут? Лиза. Лиза, но вы неординарная личность, как вы считаете? Я думаю, я самая простая. Самая ординарная. Самая, как и все. Лиз, но такой вопрос. Сегодня у нас будет просмотр короткометражек, да? Вот все-таки вы считаете, короткометражки за ними будущее или за полным метром? Я думаю, тут очень, кстати, хороший спорный вопрос, потому что... Спасибо за комплимент. На самом деле тяжело посмотреть целый фильм, согласитесь? Да, вот. Обычно за 2 вечера смотрите. За 2. Бывает и за 5. Да, ну смотря какой фильм. Да. Если интересный, можно... Можно и за 3. Можно и за 3. То есть все-таки возможно за коротким метром. Вероятнее всего, если в современном обществе ничего не изменится, у людей будет становиться еще меньше времени, значит и за коротким. Потом будут фильмы такие, да, в ролях... Как вас зовут, Лиза, да? Лиза. В ролях Лиза. И потом... Конец. Да, все, просто конец. Если бы вам предложили сыграть отрицательного персонажа или положительного, какого бы вы выбрали? Наверное, отрицательного. Тогда злостный смех продемонстрируйте. Короткометражные фильмы, они ведь очень короткие. Бывает, только вошел во вкус, а уже конец. Вам не кажется, что все-таки полный метр за ним будущее? Да, блин, все может существовать. Все? Можно же уложить все в минуту. Там все уложить в минуту? Да. Вы замечали интересный такой факт, что если смотреть фильм лежа, то ты его, как правило, не досматриваешь? Ну да, было такое. То есть засыпаешь, да? Храпишь ли ты? Нет. Почему все говорят, что они не храпят? Вот я скажу, я храплю иногда. Что, чтобы я храпел? Потому что ты спишь. А ты слышал, как он храпит? Нет, не слышал. Все-таки будущее за короткими фильмами или за длинными? Или размер не имеет значения? Размер совершенно не имеет значения. Знакомимся. Александр, ну, как вы понимаете, имя самое популярное в стране. Топ Александров знаменитых. Давайте, топ знаменитых Александров. Невский. Македонский. Македонский. Больше македонский нравится. Чем Невский? Да. Чем? Ну вот чем? Не знаю.
когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса. Друзья, моя фишка — петь песни не в тему. Мы сегодня находимся на фестивале короткометражного кино. Пообщались уже с гостями. Осталось сказать вам пока. В этом сезоне можем появляться где угодно, поэтому если вас кто-то стучит по плечу, обернитесь, возможно, это я. А может и нет. Если вы сами захотели, вдруг такое возможно, вы захотели, чтобы мы осветили ваше событие, звоните 60 11 60, и мы приедем, ну, если получится. Ну, если будет время, ну, если будет машина, оператор. Ну, короче, если будет возможно. Ну, возможно, приедем. Ну, наверное. Звоните. Не теряйте надежду. И дай вам Бог здоровья. До следующего эфира. Пока. Вось нават і даведаліся мы пра домашні тэлефон Александра Карэнмана 60 11 60, тэлефануйце. Так, ён прыедзе. Зычым, як заўжды, шчасця, здароўя, кахання, а зараз для вас чалавек, які можа ганарыцца. Віцебскі гарадскі цэнтр дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі, лаўрэат шматлікіх міжнародных і рэспубліканскіх конкурсаў Марына Барановская. Сустракайце. Пакуль пабачымся. Спадчынай маёй зноў ляцяць жураўлі панад вечнасцю сівой, нібы плачуць яны. Гэта дождь і сляза па займшэлай зямлі. Прылятайце назад, вы мои журавли. Пройдут стыни снеги, ручаи зазвенят, знов до родной земли журавли. Панад спадчынай маёй час ляціць усё хутчэй. Ты вяртання журавлёў дачакацца сумей. Гэта дождь і сляза па займшэлай зямлі. Прылятайце назад, вы мае журавлі. Пройдут стыни снеги, ручаи зазвенят, знов до родной земли журавли долетят. Пройдуть стыль и снеги, ручаи зазвенят, знов до родной земли журавли долетят.